тут народиться, студеной с крыницы водицы напиться, пах бору чуть, почуть спев соловья, зовется все это, родима моя. Добрый день, дорогие наши сябры. Привитание. Давно мы с вами не сустракались. Справа в том, что мы заканчивали 9 класс. И у нас были экзамены. Мы, відомо, вельми рятувалися до їх. А потом моцно хвалявалися за выники. А потом было лето. Не ведаешь, Даша, что не все наши одноклассники вернутся в школу, но стали студентами. Так, ведаю, я зауважила, що школка наша стоїть криху сумна. Випускників своїх, певно, я не шкодує. А мне здаецца, што яна з нецярпеннем чакае першакласнікаў і вучняў. Паглядзі, якія яны прыгожыя, урачыстыя. Любімая школа, добрыя сябры, родны горад. Вось чым прыйдзецца расстацца. А гэта яшчэ часінка таго вялікага і святого, што мы называем словам айчына. Я ўпэўнены, што нашы аднакласнікі, сябры, выпускнікі будуць ганарыцца сваёй школай, той мясцінай, дзе нарадзіліся, жылі, будуць любіць свой родны куточак, горад Масты, малую радзіму, як частинку нашай цудоўнай бацькаўшчыны, сумаваць па ёй. Пажадаем ім здзяйснення планаў. А каб суму стала крыху менш, мы хочам запросіць у вандроўку, апынуцца там, дзе было цёпла, утульна і проста добра. І ўбачыць нешта новенькае. І ласка. Прыпынак першы. У школе зменена нумарацыя. З'явілася новае абсталяванне ў кабінеце хіміі. Прыгожая настаўніцкая. Новыя стэнды на карыдоры. Будзе працаваць цэнтр да прызыўной падрыхтоўкі. Данік, а далі куды? У горад. Ты ведаеш, мой горад лепшы, мне найраднейшы з гарадоў. І для мяне ён самы першы. І для яго я на ўсё гатоў. Я разумею, Данік, сваю любоў да радзімы кожны чалавек выражае па-свойму. Так, Даша, хтосьці сваёй напружнай самаданнай працай, хтосьці стараннай вучобай. А людзі творчыя сваімі творамі. Не заўсёды гэта атрымоўваецца ўмела, але заўсёды сардэчна, ад душы. Разам з маімі аднакласнікамі мы паспрабуем пачытаць вершы нікаму невядомых аўтараў, бо яны яшчэ дзеці. Вершы гэтыя тым кранаюць душу, што былі напісаны дзіцячай рукой і адлюстроўваюць усю плынь дзіцячай любові да радзімы. І так, наперад! Прыпынак другі. Родная земля, любы горад. Вось яна, зямля святая дзядоў і прадзедаў, гераічнай славы. На нашу зямлю ў 41-м вораг урваўся, на барацьбу стары і малы падняўся. У жорсткіх баях праходзіў дзень за днём. Скарыць і забіць народ нельга было агнём. Прыпынак трэці, Нёман. Звіні тут Нёман, як цымбал. Сцяжынкі свецяцца ў лясах, палі, узгоркі, перавалы, прасторны шлях, далёкі шлях. Чацвёрты мост. Падвесны мост, як тое дзіва. Падвесны мост, як сын ракі. Яго рака і нарадзіла. Ах, непаўторны ён такі. Якуб Колас ведаў. Няма ў чалавека нічога прыгажэй і даражэй за радзіму. Чалавек без радзімы – гэта бедны чалавек. Я буду прастаўляць сваю старонку, літаратурны помнік пабудую і светлае імя малой радзімы ўсяму сусвету з душою рэкламую. Прыпынак пяты. Парк. У нашым парку добра ўсім. Заўсёды тут цудоўнае надвор'е. Хвоевы вецер шмат дае нам сіл, каб было моцнае мастаўчан здароўе. Прыпынак шосты стадыён. Мой светлы, утульны Нёман. Гэта стадыён. Ах, да чаго ж вялікі ён. Спаборніцтвы тут розныя праходзяць. І перамогі смак усе знаходзяць. Рынак сёмы, завод. Пабудавалі тут хаціну канапацкія браты і стаў вядомы на ўсю краіну завод мастадрэў, што ў нашым горадзе Масты.
Прыпынак 8. Храмы. Я да адраджэння храмаў яшчэ раз заклікаю, каб у краіне шмат іх збудаваць. Мне хочацца ўсіх з душою, шчыра, загітаваць хрышчэнне, знак прыняць. Прыпынак 9. Школа. Вось і падышла да завяршэння наша вандроўка. Мы зноў каля нашай школы. Заўтра 1 верасня, таму дазвольце ўсіх павіншаваць з цудоўным святам, Днём ведаў. Збірайце кніжкі, што ёсць у вас. Лінейкі, шыткі і ў добры час. Ды зноў за парты, чытаць, пісаць. Вучыцца ў парта, ды веды браць. О, час канікулаў весёлых, у хадкатлумны лета час. Бывай, бывай, дзень добры, школа, сустракай ты заўтра нас.